Истина, гэта такое ўжо звычайнае для нас месца, лакацыя, на якой мы час ад часу з'яўляемся. Сёння паступіла зранку паведамленне аб том, што павінны выпусціць Паўла Северынца, якога мы чакаем вельмі доўгі тэрмін, таму чакаем яго разам. Зараз я падыду бліжэй да варот і будзем глядзець, вельмі яго спадзяемся сёння пабачыць. Гэта вельмі важлівая будзе для нас падзея па ўсёй Беларусі. Вы ведаеце, што Павел доўгі тэрмін сядзеў на Акрэсціна, ён доўгі час перабываў у карцары, таму вельмі спадзяемся, што ён адчувае сябе добра, і на прыватныя вочы хацелі б паглядзець, што з ім усё больш-менш нармальна. Канешне, мы яго сёння не будзем даставаць пытаннямі рознымі, таму што, самі разумееце, 45 сотняў гэта вельмі вялікі доўгі час, таму тут зараз вельмі вялікая колькасць людзей, напэўна, больш за 30. Таксама тут прэса. Звычайна для нас такі вельмі яскравы прыклад, што ёсць прэса, де хутчэй за ўсё адбудзецца вызваленне. Таму далучайцеся, калі ласка, пішыце каментары, ставце ўпадабайкі і, канешне, распаўсюджвайце, таму што, напэўна, Павел гэта адзін з тых галоўных людзей зараз у Беларусі, якія проста мараць пра тое, каб яна была вольнай і незалежнай. Таму вітаю вас, сябры. Юлечка, вітаю. Андрію, вітаю. Іна, вітанечка. Дзякуй, што далучыліся. Распаўсюджвайце, калі ласка. Я вельмі спадзяюся, што галоўныя кадры мы зараз з вамі паймаем і пабачым нарэшце прыгожыя вочы Паўла Северынца. Сцежым за сітуацыяй і вядзем стрым. Калі пабачыце, за мной стаіць міліцыя, я не ведаю, напэўна, гэта людзі, якія сцежаць за тым, каб быў парадак. Таму зараз паглядзім, мабыць, яны падыдуць таксама і да нас. Напэўна, яны хочуць далучыцца да сустрэчы, і мы з задавальненнем прымем іх у нашу цудоўную кампанію. Мы чакаем Паўла прыкладна з 4 гадзіны і, напэўна, да 16-15 яго павінны выпусціць. Таму яшчэ некаторы час, я бачу, гатуецца прэса, гатуюць камеры. Мы таксама ўжо сцежым за сітуацыяй, таму што гэта можа адбыцца ў любую хвіліну, а можа і не адбыцца, таму што вы ведаеце, што праходзіла некалькі судоў, таксама яму дадалі яшчэ сотні. Калі я не памыляюся, напэўна, я не памыляюся, яшчэ 30 неадбытых сотняў. Яму не 30, напэўна, 15. Альбо 30 сотняў, правильно все. Шыкоўна, вітаю. Егор, вітанечка. Так, мы каля Акрэсціна чакаем Паўла Северынца. Я здымаю асцярожна, каб нікога тут не падчапіць і нікаго не абразіць, таму вельмі асцярожненька стаім у стрымчыку. Можуць зараз дадаць яму яшчэ тэрмін, той, якой ён не адбыў. Таму вельмі спадзяемся, што гэтага не адбудзецца і нарэшце мы яго пабачым. Таму вось яшчэ некалькі хвіліначак мы спадзяемся, што Павел будзе на волі і мы зможам яго абняць. Жыві вечна, мае сябры, жыві Беларусь. Жыве, канешне, безумоўна. Таму зараз з хвілінкі на хвілінку павінны адчыніцца гэтыя ганебныя дзверы. І адтуль выйдзе чалавек, якога мы доўгі час чакаем. І мы ўдзячны яму за тое, што з яго дапамогай зараз Святлана Ціхановская і яе каманда можуць далей рухацца у бок сумленных выбараў. Таму
Гэта заслуга таксама і Паўла Северынца велічэзная, таму што вы ведаеце, што ён праводзіў пікеты, таксама прымаў удзел у іх, за што быў пакараны ўладай на пустым месцы, але тым не менш 45 сотняў ужо ён адбыў, большую частку з іх у карцары. Таму, на жаль, Павел вось такім чынам, Миколаю Статкевичу, зараз закончу по Павлу, вось такім чынам Павел за сваю волю, за сваю свабоду адпавядае перад дзяржавай. Ну, спадзяемся, што гэта астатнія такія падзеі, якія вось такім чынам вырашаюць рух да волі. Таму Миколай Статкевич, ён зараз знаходзіцца на Валадарскага. Сябры, у мяне вельмі хутка чамусьці знікае энергія ў тэлефоне, не ведаю, чаму так адбываецца. І толькі што страціла больш за 70%, буквально вось за такі кароткі тэрмін, таму трансляцыя можа знікнуць. Так, вельмі хутка знікае, на жаль. Зараз паглядзім, што нам тут можа. Прибрала. На жаль, вельмі хутка знікае у мяне энергія. І, напэўна, зараз я магу выпусціць. Спрабуем нешта з гэтым зрабіць. Халера. Но я не ведаю. Я спадзяюся, што все будзе добра. Я могу знікнуць, сябры, таму што вельмі падае батарэя. Я не ведаю, як гэта павязана з сённяшняй сітуацыяй. Стаю на месцы, пытаюсь ад пауэра, таму буду далей прадоўжваць стрым. Колькі яшчэ сядзець кату, на шэрага ката адчынілі крымінальную справу, таму, на жаль, у хуткім часе мы яго... Канешне, мы яго чакаем, але ў хуткім часе яго не выпусцяць, таму з ім все складана. Складана яму пакункі перадаваць, тому што вы ведаеце, што толькі з сям'і могуць даваць. Вось ужо пачынаюцца нейкія моўныя разгоны, нічога. Так, я бачу, што пауэр дапамагае мне трошкі цягнуць трансляцыю, таму стаю на месцы, не рухаюся амаль. Таму я бачу ўжо Вольга тут, жонка была, з кветкамі, яна таксама чакае. І сябры, зараз долучымся да іх, падыдзем бліжэй і будзем сцежыць за тым, што адбываецца. Сачыць. Мяне паправілі, выправілі, сказалі, сцежыць у беларускай мове некарэктна. Вітаю. Федька Насып. Сцежым. Чакаем Паўла. Каты ш'юць справу. Гэта заклік да масавых сходаў і арганізацыя нейкіх небяспечных сітуацый у Менску. Стацця не адпавядае таму, што яму шыюць, але тым не менш ён знаходзіцца за кратамі і гэтая справа разглядаецца. Вось такім чынам проста палічылі, што ён небяспечны для гэтага рэжыму і трэба яго неяк ізаляваць, на жаль. Я прыбрала палку селфі, таму што, мне здаецца, яна яшчэ цісне на батарэю, таму пакуль за рукі здымаю, таму можа трошкі там трансляцыя быць не вельмі такой прафесійнай, але, прабачце, лепш трансляцыя не прафесійная, чым аніякай няма. Таму... Никита. Дзяржаўныя блогеры як заўсёды з намі здымаюць. Потым яны будуць распавядаць у судзе, што мы тут нейкія дрэнныя рэчы рабілі. Гэта іх прыватныя справы. Яны пад распіску ўсё кажуць, таму гэта пытанне да іх совесці. Свабоду палітвязням. Так, свабоду Миколаю Статкевичу, свабоду Сергею Спарышу. Зараз мы таксама свабоду Паўлу Северынцу. Нагадаю, хто не ведае, 25 палітвязняў зараз у Беларусі і амаль 20 крымінальных спраў адчынена. Таму, на жаль, на сёння
ситуація складана з гэтага боку. Двое деток, молодшая, старейшая. Марина Михайловна Адамович. Подійдемо до її трошки ближей. Сябры, мяркую, што зараз каментары нейкія даваць не вельмі зручна, таму што яшчэ няма выніку таго, што мы сёння тут сустракаемся, таму падыдзем трошкі пазней. 9 жніўня, вітанне ўсім, вітанне Хелен, вітаю Джекс. 9 жніўня у нас пройдуць псеўдавыбары. Вось і ўсё маё меркаванне. Масавыя фальсіфікацыі будуць, таму што сёння ЦВК замовіла пра тое, што на выбарчых участках павінна быць не больш за 5 назіральнікаў, а гэта азначае, што туды трапяць усе з Беларусі, БРСМ, праўласных кампаній, таму... Так, под знаком стоит. Так, там стоит спереду знак. Ось паведамляюць пані Марыне, каб яна адагнала трошкі машыну. Все хвалююцца, звычайна, таму што гэта вельмі для нас важлівая навіна. Галоўнае, каб Павела не вывезлі, і мы яго нарэшце пабачылі. Жыві вечна. Шчыры дзякуй, сябры, за падтрымку. Юрій Сахно, калі я правільна кажу, шчыры дзякуй, што далучыліся да стрыму. Вітаю щиро, слава моїй Україні. Також за вас дуже переживатимуть. Бачу, що у вас відбувається, але і адсюль, коли можна так сказати, робимо все магчиме, каб не була дискредитована моя Україна, тому і у гэтым полі ми так само працюємо, звісно, звичайно. Мені опав зарад за хвилину у 0. Я не веду, що... А де не кляє? Боже, я не бачу його. Так, Владимир Нікляєв. Бачу. Зараз коментарі брати, на мій погляд, не вельми зручно, тому що він не вести Павел, і ми його, звісно, чекаємо. Трошки далі. А дійду, ви бачили кількість людей, які сьогодні долучилися. Сустракаються. Я так розумію, коли люди побачили повідомлення, до речі, повідомлення прийшло зранку до нас. Прикладно о 11 годині стало відомо, що Павла ми повинні сьогодні випустити. І, звісно, ми одразу відреагували і трапили сюди на Окрестіна, щоб його зустріти. Хелен, как вы считаете, в этом году Беларусь будет свободна? Мы вельми спадзяемся на это. У любым выпадку мы будем бороться за нашу волю. Абдулла Рудакін, Назім, вітаю цябе, шчыра дзякуй, што далучыўся. Ліда з намі. Ліда, мы таксама з вами. Менск вітае. Дзякуй шчыра, сябры, за падтрымку. Гэта вельмі важліва, калі ўся Беларусь адпавядае за тое, што ва ўсёй Беларусі адбываецца. Таму шчыра дзякуй, сябры. Вам таксама жадаю поспехаў. Крым вітае, украінскі Крым з намі. Айдер, вітанечко. Шчыра дзякуй. Вже почала хоч давати в бубному сармі, треба давати здачі. Ви народ, за ваші гроші вони живуть і вас ще й б'ють. Один за всіх і всі за одного. Захищайте слабших, як молодічно і Мінську. Вони відступають. Дякую за коментар. Дійсно, останній час ви бачили, що почали відбиватися мінчуки і з інших напрацьовок. Насправді не тільки в молодічні були сутички, у інших місцях Мінську, тому я сябры пропоную підійти трошки ближче до людей, тому що я бачу, що там уже ніякі відбуватися починають дії, тому нам важливо бути, як завжди, у епіцентрі подій. Тому у Ольги беруть інтерв'ю, зараз ми чекаємо. А прошлые годы его ніколи не выпускали типа по часу, його завжди визволяли складні какие-то дні, вивозячи кудись інші. Він просто подумав.
сказали, что не дают такой информации. Невідомо. Ну, неведомо. Ён у іх утрымліваецца, але выпусціць сям'і яны інфармацыю не даюць. Званіць пры службу ВД. Я могу позвонить, что Ольга, а Пришпаткова, откуда информация про то, что сегодня будет выйти? раніцай патэлефанавала яго матуля і ей адразу сказаў дзяжурны, што яго сёння па сканчэнні тэрміна вызваляюць. Праз некалькі гадзін мне таксама пацвердзілі, што яго вызваляюць акрыцці. Так само дежурный типа? Таксама дзяжурны. Зараз той, што можа быць прыйсці дзяжурны, сказаў, што ён такую інфармацыю не дае. Тэлефануйце ў службу. Попрошу, пожалуйста, идите в проезжую часть. Не нарушайте правила дорожного движения. Находитесь, пожалуйста, на тротуаре. Ми зараз відходимо. Это не дорога, а проезд. Ну Проезд можно. Ну, ось тільки що повідомила нам Ольга аб тым, што зранку стала вядома матулі Паўла аб тым, што яго павінны выпусціць, а таксама стала пацвердзілі ёй гэтую інфармацыю трохі пазней. І зараз інфармацыю ніякую не даюць, просяць звярнуцца да прэс-службы. Навошта прэс-служба не разумею, але як заўсёды, разумееце, баламуціць толькі волю. Усё спакойна і па законах зрабіць вельмі складана. Як заўсёды, ну, з гэтым сутыкаемся кожны дзень. Напэўна. Не, няма спрэчак. Зараз я падыду да пані Марыны Адамовіч, і мы паразмаўляем з ёй на конт Міколы Статкевіча. Яна, мабыць, паведоміць нам нешта цікавае. Добрый денечек. Хотели подсунуть мне наркоту? Почему хотели? Подсунули. Пані Марина, вітаю вас. Вельмі шмат пытанняў у мяне про Миколая Статкевича. Ці можете вы даць нам пару коментарів? Зараз? Ну, давайте посмотрим. Так, Зараз Павел повинен вийти про це. Так, мы стежим за гэтым, калі ёсць час. Калі ласка, распавядзіце, што чуваць у Миколая Статкевича, тому што вельмі вялікая колькасць людзей хвалюецца, і якія астатнія навіны про яго? Новин по великому рахунку нема, бо листы, літерально 2 листа я ад яго атрымала, пасля того яны не доходять. У мяне ёсць падставы лічыць, што і мае ён не вельмі то атрымлівае. Вось, але ну, на мінулым тыдні яго мог тогда бачыць адвакат. Миколай бадзёрым, скажем так, нішто не можа пахіснуць яго дух, нішто не можа пахіснуць яго волю. Так што я мяркую, што ён, як заўсёды, і мала знаходзячыся за кратамі, больш боец, Распавядзіце, калі ласка, яго тыя паведамленні, якія мы змаглі атрымаць ад адвакату, што ён... Не абавязкова ад адвакатаў, але Миколай, ну, як я ўжо казала, просіць не спыняцца. Ён лічыць, што, не гледзячы на тое, што адбываецца тое, што адбывалася ўсе апошнія 26 гадоў, то бок у нас скралі выбар, нам улада прызначыла, скажем так, сваіх супернікаў па вялікаму рахунку, нас лишили права саміх выбіраць, і нашы галасы выкінулі у сметніцу. Тым не менш, тыя з нас, хто пойдзе на выбары, мусім падтрымаць Святлану Ціхановскую на сённяшні дзень. Мы мусім бараніць свае галасы, і, безумоўна, мы не павінны спыняцца і заміраць і чакаць 9 числа, як таго дня, які што нешта вырашае. Насамрэч, любыя формы вот этих акцый, якія паказваюць людям, што яны больш, што яны не згодныя, што яны хочуць перамен, павінны працягвацца, безумоўна, не толькі да 9, але і пасля 9 числа. Не вырашае дзень выбараў, альбо вельмі рэдка вырашае ў таталітарных краінах, але вельмі лішае, падрывае легітымнасць улады, робіць яе вельмі неустойлівай і робіць перамены непазбежнымі. Щиро дякую. Сьогодні зранку прийшло повідомлення, що ніяка епідеміологічна, ситуація не дозволяє нам назіральнікаў пускаць у выбарчыя вось гэтыя участкі. Як вы лічыце, што гэта зноў дэмарш з боку ЦВК? У нас в краіне эпідэміялагічная сітуацыя заўсёды мае выключна палітычна рэпрэсіўнае значэнне. Як бачыце, мы 2 тыдні таму справіліся з эпідэміяй, у нас ужо няма, правда, яе не было. Мы
справіцца з тым, чаго не было, да? Перамаглі тое, чаго не было і не было прызнана. А сёння вельмі зручна мы узгадалі, што яна, оказывается, такі ёсць. І па сутнасці ўлада прыняла прэвентыўныя меры ў адказ на заклікі на шырокія грамадскія кампаніі па назіранню. Яны зарэгістравалі таемна, не ведаю як, там каля 30 тысяч па сённяшнім звесткам, типа назіральнікаў ад уладных структур. І пасля гэтага ўжо вырашылі абмежаваць колькасць назіральнікаў цалкам, як і ўсё, што зараз робіцца пад маркай этой эпідэміі незаконна, на участках 5 чалавекам палічыць, 5700 участкаў, 30 тысяч зарэгістраваных БРСМаўцаў, беларусістаў, там, не ведаю, там, ветэранаў. Проўласных, так. Проўладных. Это ўжо больш, чым 5 чалавек на кожны участак. Улада гуляе на апераджэнне, мы, на жаль, спазняемся. У нас ёсць на сённяшні дзень самаарганізацыя, у нас ёсць воля народа да перамен. Давайте разам думаць, як мы будем супрацьстаяць фальсіфікатам. Самае галоўнае, што мы не спынимся, мы не упадем у фрустрацию, мы не упадем у роспач, мы не скажем, что все безнадейно, что трэба там адзіны варыянт, это альбо сысці ўнутраную эміграцыю, альбо сваліць з этой краіны. Давайте памятаць, што ўсё залежыць ад нас. Шчыра дзякуй. І пытанне ад мяне, што нам рабіць, каб вы пасміхаліся? Я не перастаю, здаецца, Тара. Сябры, калі ласка, падтрымайце нашу пані Марыну, таму што яна краса Беларусі, сапраўдны патрыёт сваёй краіны, пры іх магчымасцях, так, яна побач з намі, наше натхненне. Алёнка. Шчыра вам дзякуй, пані Марына. Всё, Леночка, дзякуй вам. Пасміхайцеся, калі ласка. Просто я яшчэ раз скажу, я не буду вже на стрымы казаць. Так. Наступны раз мы будзем такім чынам сустракаць нашага Мікалая Статкевіча. Не спадзяюся. Так, усе Зараз спадзяюся. дощу лье, добрага нам. Ну, Владимир Прокопович. Михайло, можно вас запустить сфотографироваться? так, Володимир Микляєв, зараз ми підійдемо трошки підслухаємо. Ну, дякую. Щиро дякую. Можна потиснути вашу руку? Можна. Хто не ведає, але я впевнена, що всі ведають. Як не ведають білоруських патріотів. Володимир Микляєв. Щиро вам дякую. Дякую за дякую. А розповідайте, калі ласка, що ви сьогодні чекаєте доброго від гэтага цудовного дня сонячного? Якраз мара. Ну, гэта... Нет, я тут знаходжуся в Великосумнілах. Конечно, на этом месте, вот, где за спиной вот таких больших людей, якими мне неоднократно доводилось бывать. И ось нібито з этого дому, по милости, одного человека там, может быть, выходит Павел Северинец, але я в милость ни этого человека, ни этого режима, який Анатолій не вірю, ніколи не повірю. Значить, тут задумана некая подлянка за це все. Просто треба розгадати, яка. Я якщо можу тут вести одразу знову завести, там при протоколі все. А можуть і чого зробити, випустити для того, що його не характер, який тут вийшов і скрутити його вже по криміналці надовго. Так що тут і йому, і нам треба бути вельми осторожними, як підійти до його ощадно. Я постараюся у всякому випадку це зробити. Тут його не самоохвярність вже навряд чи кардинально зможе ситуацію виправити. Він і там, по-моєму, самоохвярно себе поводився. Це розмова про те, що на самогубство якась. Не може бути по його характері, не може бути просто так ладно. Мы с Ольгой размовляли, вот это он мог зробити по оборону некого. Вот это он мог зробити. Ольги Николаевича. Ну, вот, скажем, Ольги Николаевича, какая сидела в карте. Вот это его характер. А сам не, он сам до опошньої життя буде стояти. Ось цікаве питання. Глядіть, у нас 25 політв'язнів, і ось зараз поступила новина, що, напевно, випустять хутчэй за все, я вельми сподіваюся, Павла. Для чого вони це роблять, на ваш погляд? Ну, що робить? Випускають, тому що у його ще є сотні, і зараз його під час виборів...
все ж таки. Чи провокацію ніяку наладить їм, чи почекати, поки він сам нечто зробить. А він довго не триває, коли його так. Гэта просто сябры, да чаго я пытаю, каб вы разумелі, што мы будзем яго абараняць усімі магчымымі спосабамі і, канешне, нікога не правакаваць, каб не яму нашкодзіць, таму што гэта вельмі важлівая фігура для нас у Беларусі. Канешне, Павел гэта адзін з лепшых лідараў апазіцыі, і на сёння ён вельмі, на мой погляд, ён павінен адчуваць нашу падтрымку, і таму ад нас мы павінны зрабіць усё магчымае, каб ён быў на волі і не нашкодзіць. Зрабіце, калі ласка. Робім, працуем. Шчыра вам дзякую і поспехаў. З задавальненнем сцежым за вашою діяльністю. І жыве Беларусь. Жыве, вечно. Вось, сябры, цудоўны каментар для вас прыватна. Мяне зараз будуць спрабаваць апрануць, таму што нейкі дожджык, напэўна, зараз будзе, але гэта нас не спужае. І так, давай. І мы, канешне... Ой, паглядзіце, у мяне за спиной, я не бачила. Вось наша беларуская пазіцыя. Дарэчы, у мяне ёсць таксама сцяг, так што можаце ўзяць яшчэ адзін сцяг, калі будзе патрэбна. Зараз все ў прамым эфіры апранаемся, потому што вельмі ўжо холодно. Я тебе не показываю. Я тебе сховала все. Сховала тебе. Сховала, ідзем хутчэй, да. Напэўна, уже час такі, калі трэба падысці да дзвярэй, мабыць, уже 22 хвілінкі, і я вельмі спадзяюся, што ў хуткім часе мы зможам зняць галоўнага чалавека сённяшняга дня. Так, зноў ж такі, мне здаецца, людзей просяць адысці. Нават надвор'е Вольга бунтуе, паглядзіце. Сябры, прабачце, я не бачу, згубляюцца каментары, зараз я вас пачытаю. Брест, вітанечка, Брест, вы малайцы, я шчыра ганаруся вами, вы супер, вы задалі тон, і калі ласка, працягвайце з гэтай сумленнасцю, з гэтым патрыятызмам, з гэтай адпавядальнасцю за сваю дзяржаву і далей. Вы супер, Брест, маё вітанне з Менску вам асобнае. Ну, стар далі маладзечна, таму ці запамяталася, там хлопец. Ну так. Так, перемен требуют наши сердца. Яка ти сьогодні? Ми вже в захваті. Ой, Олександр Безпалий, вас вітанечко і Олександре. Пане Олександре, щиро дякую вам за те, що ви вчора замовили про нас слово на стрімі Марка Київська хунта. Це для нас дуже важливо і, звісно, я тут зі свого боку у вигляді фідбека буду обороняти інтереси України у тому віку. Тому не чекайте, що я буду розмовляти виключно по білоруській тематиці. Ні, так само у мене є моя Україна. І, до речі, сябри, хто не ведає, так, я загубила стужку українську, але в той же час зараз я поспробую показати вам. Мені мама вельми хутко, терміново зробила нову стужку. Яна для мене не менш важлива, тому що її зробила моя мама. Тому, ось бачите, там далі у мене білоруська стужка моя. Звісно, я не завжди побач. Тому я знов пригожа українсько-білоруська дівчина. Так, свободу Павлу Северинцю. Ось так. Так. У нас тут заготовки з собою, як звичайно. Україна з нами. Щиро дякую. Слава Білорусі, Україні, Русі. Слава Україні і живі Білорусь, звісно. Власть страшно низкое количество присутствующих. Так.
Зелена влада не підтримує, але в той же час Олексій Гончаренко, ви знаєте, є головою об'єднання за демократичну Білорусь, за що я йому приватно щиро вдячна. І від ім'я усіх білорусів кажу щиро дякую за те, що ви хвилюєтеся за нас. І ось таким чином ви повідомляєте нам про свою працю, виніки того, що ви не стоїте збоку, а ви допомагаєте так, як у вас отримується. Тому я просто щиро дякую. Володимир Пупкін, вітаю, щиро дякую. Паша Корольов, дякую за те, що долучилися. Так, чекаємо, звісно, чекаємо. Ходять міліціянти. Ну, бачите, нагнали тут уже нам. Раніше тихород тільки гнали, а зараз ще міліціянти. Ні, ну час від часу вони тут з'являються, тому, звісно. Зараз трошки сама вам покажусь. Вельми важливо для мене було носити українську стрічку. Ви знаєте, що я загубила свою останній раз, коли тікала до Закові, тим не менш. А ось мама мені зробила пригожусь, тому я зараз хожу білорусько-українська пригожунька. Усього добре. Дякую, Володимир Володько. Вітанечка. Київ вітаємо, Михайло Кулішов. Вітанечка. Звісно, сябри. Я завжди відстоюю інтереси України у своїй державі, як можу. Доношу тут правду. І насправді, коли розмовляєш з людьми, коли показуєш, що відбувається не тільки у телевізорі, але у інших суполках, на інших, шукаєш у інших криницях, люди ніяк задумуються. І насправді я відчуваю ось цю світову допомогу Білорусі, мабуть, і зараз. Те, що ми чекаємо Павла, це світовий тиск, тому що розуміють, що він ні в чому не повинен. Тому у цьому сенсі, звісно, ми будемо робити все можливе і звертатися до різних суполок і просити допомогу інформаційну, підтримку інформаційну, тому що це вельми важливо для нас. Что, ты лезешь в кадр? Тебе снять? Ну покажи, дай. Покажи, коли ласка. Свободу Павлу Северинцу. 84 чоловіки зараз з нами, побач. Чудовна підтримка, колосальна. Для моєго каналу 84 чоловіки, це супер. Так. Ні, я сьогодні з свого, тому що мені не повідомляли, що треба з іншої суполки ніяк стрим проводити, тому давайте пройдемо. Кого чекаєте сьогодні? День добрий. День добрий, журналіст. Журналіст, добре. А ти мені чекаєте ж когось? Павла Северинця. Міркуєте, сьогодні ми його побачимо? Ніхто не ведає. Ведаю тільки там. Бачите, я у журналіста беру інтерв'ю, тому що я блогер. Ось в цьому сенсі ми вольні і не обмежовані у того, кого хочемо, того і беремо інтерв'ю. Щиро дякую. Кльово. Коли ласка, бережіть, ми вас будемо так само за вами стежити, щоб з вами нічого не здарилося, тому що останнього часу чомусь я не лічу, що можна скрадати так само і журналістів. Дренна історія, тому так само обороняємо наших журналістів, тому що навіть їх папірки, які вони носять, їх не визволяються від цієї злочинної влади. Тому, друзі, робіть посилання на канал а потім 20 тисяч. Щиро дякую вам, пане Олександре. Я не гонюся, я не хайпую, я показую Білорусь, яка вона є, справжня, реальна Білорусь, тому Білорусі тримають. Наталя, вітанечка, щиро дякую. Тримаємося, звісно, тримаємося. Насправді тут, розумієте, така ситуація, коли або ти біжиш, або ти змагаєшся. Іншого не дано, збігчи це зрадити, до чого я не готова, а ось таким чином обороняти, звісно, ми завжди це будемо робити. На жаль, Павла, ми ще не зустріли, велика кількість людей. Докладно, про годину буде, добре. Ми постоїмо і годину, і 2, і 10. Напевно, так. Я не стандартно. Головне, щоб не вивезли, тому що буде вельми неприємно, коли його вивезуть. Тихорую, як завжди, я не люблять. Тому наша зброя в цей момент, подобайка та комент. Ой, щиро дякую. Чудовно просто.
приходите к людям, и мы потом берем. Той, хто любить балалайку, то не ставить подавайку. Айдар, щиро дякую. Так, ну що, сябри, чекаємо. Кажеться, ще годину ми будемо чекати. Ну, це нас не припинить. Пауербанк на 100% працює. Я бачу, що все добре. Півгодини Абдулла, я казала на бабцю, яка хотіла перехреститися, відріжу руку. Так, пані Олена, не відмовляйтеся від допомоги. Друзі, допомагайте пані, допомагайте інформаційно, розповсюджуйте. Так, пан Олександре, ви абсолютно праві. Щиро дякую. І, сябри, ну, насправді, сьогодні, ось я гляжу, більше за 80 чоловік глядить. Це величезна кількість для мене. Я, напевно, ще ні у одному стрімі зі свого каналу не бачила стільки людей, тому щиро дякую за розповсюд. Тому люди долучаються, я гляжу, приходить все більше і більше людей. Тому вельми приємно, що не все ровно, значить, люди отримали інформацію і вони так само стежать за тим, що відбувається. Давайте трохи підслухаємо. Спробувати витягнути Миколая на наші випробування представиться. Сам нігодного не було раніше, такого не було у Богу. І раніше хоч один тим Амаповець там дежур маячив люди там на горизонті. А зараз вот это их, я не пам'ятаю, скільки їх там було в штуках. І вони були усі виключно в цивільному. Вони не представлялися. Ну, Миколай сам вийшов, тому що, знаю, були наші сябри. І просто пожать, оказывается, против. Это просто 3 человек, значит, 4 человек посадить в криминалку. І його посадили в один мікроавтобус, другий просто заблокував мені дорогу, перебудувався. Чому я кажу про червону машинку? Тому що вони підбігли сказати спасибо, типа тому що вони некого примусили спинитися передо мною, щоб перекрити мені дорогу. Тоді це був їх там доброохотний помощник, я не вірю. І просто нікого повезли мені, заблокували дорогу, я не здолю сообщити, я повезли, тому я одразу поїхала в Ленінський роут, писати заяву в продажі. І більш того, поскольку я висвітлила, що мій стрим не пройшов ефір, так само для мене не дивно, бо я вела стрим одного, хто ми виїхали з хати. Ну, не дивно, докладніше кажуть, що в 17-му бою у нас всі соціальні сітки були захоплені, скажімо. То ми поїхали у Руси, поки ми там чекали, поки там нас запросять за слідчого, я попросила товариша нашого області його відео, він був не стрим, у соціальної сітки. І от момент стримання Миколая, я звертаю вашу увагу, що був потім во всіх документах поставлено не той, коли його реально затримали, там десь 15-12, да? А 12-22, здається, це ровно та хвилина, з якою ми виставили стрим. Тому, що вони планували, які у них були плани, як би це не було, я не вірю. Де 40 хвилин, у чиїх руках він знаходився. Я потім написала заяву, ну лишнє казати, що я ніяких відказів не отримала. Яким чином така от смичка бандитів у міліції, захоплюють бандити, а от що ідея, хоча б 40 хвилин. На заяву все ж не прийняли? Написали час, так само я вже потім тут раз глядела, на годину пізніше було доходить. Ну, ось сябри, тільки що пані Марина розповіла, як викрадали Миколая Статкевича. Так, Гук, я веду, що древні сябри. Ми на ветер, і я умикнула мікрофон, але, на жаль, през мікрофон у вас буде бити вельми моцно, тому що в мене немає такої штуки від ветру, і ну, коли ветер б'є у мікрофон, ну, насправді гуки ще жахливі, тому я не використовую сьогодні мікрофон, я хожу з тим, який у мене є у моєму телефоні. Тільки що пані Марина повідомила, як викрадали Миколая Статкевича, що
блакавалі яе машыну, яна вымушана была выйсці, яна вела падчас, калі яго выкрадалі стрым, але ён не трапіў у сацыяльныя сеткі. Так, я бачу, пан Василь, щиро дякую вам, я вас бачу. Сьогодні про вас дуже багато думаю, потім розповім чому. І Ян Ліпський каже, городня з нами, тому вітанечко щире. Так само і вам. Зараз все ж чекаємо. Кажуть, півгодини нам залишилося почекати його, ну поглядім. Ми готові чекати і хотіла сказати більше, але менш. Звісно, він вже повинен бути на волі, тому вельми хочеться вже хоче його побачити. Ну, звісно, обняти гэта складана історія, тому що ви ведаєте, що у Білорусі з коронавірусом, не глядячи на те, що йде брехня з телевізора, що все добре, на сьогодні зранку амаль 77 тисяч захворювань, і це вельми древне. Оксаночка, я тебе вітаю, щиро, дівчинка, наша красунечка. Друзі, робіть посилання на канал пані Хелен, нехай деяким чоловікам буде соромно. Щиро дякую, так, заклик такий чудовний. Так, давайте повернемся до того, что отбывается вокруг меня. Я гляжу, пробачте, просто я камеру туди-сюди ганяю, і час від часу мої руки з'являються. Так, Павло витягує, я бачу трансляцію, тому не повинна яна сорваться. Коли яна сорвется, то это будет означать, что нас просто глуханули тут, тому що вельми великої кількості я бачу машин їздить, тут різні люди ходять, тому я не виключаю того, що припинять. Але, як завжди, я, коли буде така ситуація, буду здимати відеорис. Кольки Тихановському сьогодні, сябри, ну, коли ви стежите за ситуацією в Білорусі, у яго крымінальная справа, і колькі сотняў, гэта зараз не зусім карэктнае пытанне. Давайте рабіць усё магчымае, каб вызваліць нашых палітвязняў, таму што вы ведаеце, што ёсць справа Ціхановскага, па ёй праходзіць велічэзная колькасць людзей. Яны зараз усе знаходзяцца, амаль усе, двух выпусцілі, але амаль усе знаходзяцца пад крымінальнай вось гэтай справай, і 25 палітвязняў, амаль 20 крымінальных справ. Сёння паведамленне было, мы распаўсюджваем Сергея Лук'янова, узялі. Таксама гэта, хто не ведае, актывіст народнай грамады, яму таксама шыюць крымінальную справу па 342 артыкул частина 1, ну, як і ўсім. Вось, таму у нас сёння на одну крымінальную справу стала больш. І ў гэтым сэнсе, конечно, да слёз. Ну, змагаемся як можем. Айдер, я бачу, Хелен, США уже 745 тысяч больных COVID-19. Ну, США великая краіна, Беларусь маленькая краіна, і мне здаецца, Антана Скуракас, вітаю, сябра. Мне здаецца, што для Беларусі, разумееце, прыпыніць пандэмію было лягчэй. У нас замовілі, што яе ўвогуле не існуе, і, разумееце, мы збіралі грошы на маскі, на халаты, і, ну, вельмі сорамна, калі дзяржаве просто напляваць на сваіх людзей. Гэта геноцид. Я 100 разоў про гэта казала, і яшчэ 100 разоў паўтору. Так нельга рабіць. У нас былі магчымасці з гэтай сізы, сродкі абароны людзям, хто працуе, дадаць. Мы дакаціліся да таго, што абаранялі валанцёрам перадаваць нейкія сродкі, таму, разумееце, ну, саромная сітуацыя, насправді, вельмі непрыемная, тому што калі ты дапамагаеш, а гэта дапамога ад яе не проста там адмаўляюцца, а яе забараняюць, ну, на мой погляд, так нельга рабіць увогуле. Таму у ЗША ёсць ковід, але з ім спрабуюць змагацца, а ў нас кажуць, што ковіду няма і нічога для гэтага не робяць, разумееце? У нас увогуле замовілі, што пандэмія спала, і яе не існуе, і ў той жа час сёння прыйшло паведамленне, што у звязку з нейкай эпідэміялагічнай сітуацыяй трэба скараціць колькасць назіральнікаў на выбарчых участках. Як гэта разумець, ну, мне сапраўды не зразумела. Ну, правильно пані Марына сказала, што выкарыстоўваецца гэтая ўся сітуацыя толькі з палітычным матывам, таму, ну, канешне, мы не здзівованы, але, зноў, разумееце, вось такія паведамленні час ад часу получаць, ну, просто атрымваць непрыемна. Хелен, в Беларуси в последнее время каждый день кого-то задерживают. Когда это все закончится? А это скончится тогда, когда белорусы скажут, что нам не подобаецца, что нас затрымліваюць. У гэтым сэнсе, разумееце, мне, як украінскага паходжання,
Я зараз не цісну, то што украінцы там ціск на мяне вельмі маюць, але я ведаю прыклад, як мае сябры выходзяць, яны распавядаюць мне аб гэтым, я вялікую колькасць інфармацыі атрымліваю з Украіны, і калі людзі там з чымсьці не пагаджаюцца, яны проста кажуць сваё не. Не абавязкова для гэтага нешта рабіць нейкія дрэнныя рэчы, не. Астатнія час ад часу выходзіць проста і казаць уладзе, што мы вас нанялі, і мы вам за гэта грошы плацім, таму вы будзеце вымушаны нас чуць. І ў гэтым сэнсе Украіна на крок папераду ад нас, і я вельмі спадзяюся, што у хуткім часе у нас гэта атрымаецца. Таксама зрабіць, мы для гэтага працуем, мы для гэтага выходзім у стрымы, мы для гэтага распавядаем вам, што адбываецца тут. І таму я спадзяюся, што ў хуткім часе мы таксама зможам абсалютна легальнымі метадамі, якія дазволены Канстытуцыяй, якія не забаронены заканадаўствам, рабіць рэчы, каб ўлада нас чула. Пан Васіль Інтэрхунта, вітаю вас, шановны, вельмі рада была вас вчора пачуць. Агнес Янкіус, я з вами 100% пагаджаюся. Вельмі шчыры дзякуй, што далучыліся. Інтэрхунта, вітанне з Кіева. Кіева, вітанечка таксама. Пакуль не буду нічога казаць, але ў хуткім часе спадзяюся, што калі здымуць вось гэты 2-тыдневы каранцін для тых, хто выязджае з Беларусі, напэўна, атрымаецца пад'ехаць у Кіеў, тому што я ўжо распавядала, я загубіла стрічку, але мама мне зрабіла новую, і таму я вельмі хацела бы атрымаць на Майдане сваю новую стрічку і, напэўна, атрымаецца пад'ехаць у Кіеў, але 2 тыдні, то бок 14 дзён з жыцця Беларусі я зараз не магу вырваць, таму, на жаль, пакуль у Менску і не магу трапіць да вас. Так, ну што, паглядзім, што адбываецца вакол. Дзякуй шчыра за запытанне. Калі ёсць запытанне, пішыце, калі ласка. Зараз я ў эфіры каля Крэсціны, я не баюся сваю лакацыю зараз паказваць, дзе я знаходжусь, таму пытайцеся, де ці стрічкі губиш, пустунка. А я загубила, я бегла до тазака, і мені вельмі маленькая рука. Мне мама зараз зробила яе такую, каб яна не юзала по руце, то бок яна у мяне вельмі плотно сидіць. Я бегла до тазака, і напэўна я так хутка бегла, што зляцела з рукі просто. Але зараз стрічка, яка у мяне ёсць, яна, бачыце, яна просто там, дзе я яе пакінула, там яна і ёсць. Таму ў гэтым сэнсе, вось тую, якую я брала на Майдане, яе немагчыма было завязаць так плотна, і, на жаль, я яе страціла. Нічога, я яшчэ сабе вазьму з Майдана, калі будзе магчымасць. Таму гэта такое, гэта мае прыватныя слёзы, але вось мама мяне парадавала праз сябе, што не трэба. У любым выпадку мы зможам зрабіць нешта такое, што будзе таксама з сэрцам зроблена, і таксама я буду з натхненнем хадзіць. То бок гэта не проста там некая стужка, якую мне нехта аддаў, взамен той, якая ў мяне была, гэта зроблена маёй мамай, і, канешне, яно з сэрцам, з любоўю, з каханнем зроблена, і таму я з задавальненнем яе буду насіць. Дух Украіны заўсёды са мной. Таму все добра. БЧП. Пригожий букет, как вы разумели. Пробачте, а можете поднять кветки, коли ласка? Я всім показую так, кольори нашого родного стяга. Щиро дякую. Ось такі намеки приносять білоруси, каб зустріти Павла. Вельми цудовно, приємно. Добре, обов'язково і не передам, коли зустріну її тут. Зараз вона розмовляє, я надаю вельми велику кількість інтерв'ю, тому я підійду до її. Зараз іде суд на Тетяну Северинець, сестрам її повідомляють, що зараз тут відбувається. Цудовно, цудовно, сябры, передавайте, нехай тримається. Гэта, хто не ведає, Матуля Павла, вона так само достатньо відомий чоловік, сапраўдная такая беларуска, і робіць вельмі багата спраў для беларусаў, таму падтрымайце таксама.
Ну де вже свірінець, де оркестр, де букети, салюти, оркестр, де люди. Ну так, ну чекаємо, сябри. Лена, твой подарок висит на лобовом стекле у любителей русского мира. Пукан подгорает, когда видит на лобовом желто-синий цвет. Ну так, хто не ведає, це така приватна наша історія, зараз розповіду. Бачив в очі моє. Так, у моєго сябра були народини, і я вельми довгий час думала, що йому подарувати такого, щоб було ось, про мене. І коли ми з ним зустрілися, я просто зняла з руки, я некілька стужок привезла з Майдану, і у мене на руках була одна з їх, і я полічила, що, напевно, ось, ця стужка, вона буде сапраўдным подарунком, тому що ніякі речі не символічні дарувати, на мій погляд, нема сенсу, просто яны ні об чим не кажуть. А ось коли ти нешта такое вельми дорогое віддаєш чоловіку, якого вельми поважаєш, тому щиро дякую, я рада. І дзеці вярыніц чакаем, сябры таксама чакаем. Вы ж разумееце, што мы тут выключна з-за нього і будзем стаяць, пакуль ён не выйдзе. Стаім, канешне, стаім. Я зараз, мабыць, ужо падыйду бліжэй да гэтых варотаў. І мы будзем... Я боюсь загубіць вось тую хвіліну, калі мы яго павінны сустракаць, таму што вельмі важлівы гэты момант. Таму я час ад часу адыходжу, але тым не менш мне трэба тут, напэўна, заняць ужо лакацыю і чакаць яго разам з вамі. 90 чалавек глядзіць, вельмі прыемна, шчыры дзякуй. Я спадзяюся, 90 чалавек гэта нашыя спадары беларусы, сапраўдныя. Украінцы нашыя сапраўдныя, то бок усе тыя, хто жадае Беларусі ўсяго самага лепшага. Таму дзякуй шчыра, што далучайцеся, распаўсюджвайце, калі ласка. Ёсць якія-небудзь навіны ад шэрага кота, можа лісты да яго былі. На жаль, пра шэрага кота мы ведаем толькі, што шыюць крымінальную справу, таксама пішам яму лісты. Я заклікаю вас усіх пісаць лісты. У хуткім часе мы зробім такія цікавыя рэчы у выглядзе, мабыць, нейкіх фота для яго. Так, пішыце, калі ласка, Яна Валадарскага. У мяне ёсць старонка у суполкі, прабачце, у суполкі маёй ёсць адрэсы, куды можна пісаць, таму звяртайце ўвагу, гэта вельмі важліва. Гук, напішыце гук. Напішыце, калі ласка, ці ёсць гук, таму што я, на жаль, не бачу сябе ў стрыме, і толькі па вашых паведамленнях, разумееце, ці ёсць трансляцыя, ці няма трансляцыі. Салігорск з намі. Салігорск, вітаю, малайцы. Звук норм, кажа, добра. Сябры, калі нешта адбываецца, пішыце, калі ласка, таму што я ж не бачу. Я сябе бачу, чую, так, добра. Беларускі супраціў, вітанечка. Сябры, подписывайтесь на канал беларускага супраціву, тому што хлопец, які не дае абражаць Беларусь, таксама гэта мой, можна сказаць, сябра такі. Таму беларускі супраціў канал, калі ласка, ён зараз з намі ў чаце, далучайцеся і сцежце за тым, што адбываецца. Я бачу чат-рулетку, ён выбраў фармат. У хуткім часе, я спадзяюся, мы зробім такі стрым агульны у суполкі БСБ. Дарэчы, пакуль тут ціхенька, я распавесці бы хацела пра БСБ. БСБ я яе называю. Гэта суполка беларускіх блогераў, якія працуюць на розных пляцоўках. То бок учора я закінула такую умоўную мульку для Усяслава, тутэйшага шляхціча. Мы будзем абмяркоўваць. Спадзяюся, ён далучыцца да нас. А зараз беларускі супраціў, Антанас Куракас, канал «Жыве», беларускі таксама, ужо мы разам. Мы у хуткім часе будзем у стрыме ўсе. І я спадзяюся, што мы зможам абмеркаваць не толькі палітычныя падзеі, але і звычайныя падзеі грамадзянскага жыцця ў Беларусі. Таму суполка БСБ, яна развіваецца, яна не затухла. Канешне, мы будзем працаваць над гэтым.
І звичайно, запрошую сябров своїх. Ви бачите мене час від часу, я бачу вас час від часу, тому наш час об'єдновуватися прийшов. Ми не можемо зараз собі дозволити розбігтися, тому запрошую у стрими, домовляємося. Ви бачите, що я бігаю багато часу, але в той же момент я готова виходити на зв'язок про Skype, про Zoom. У мене телефон побач з собою завсюди, тому не бачу питань. В Бресте отлично слышно і видно. Щиро дякую. Я вас обожнюю. Ганьба із зачмашній владі. Ой, Городні, Василь Свідко, вітанечко щирий. Ой, сябри, я вас бачу, мені так приємно. Так, чекаємо Павла Северинця, поки ми його чекаємо, я з вами розмовляю, розповідаю, що це на його час відбувається. Час від часу беру коментарі у людей різних. Ось докладно я розмовляла з пані Мариною, я розмовляла з Павлом Северинцем. Я сподіваюся, що я поговорю з Павлом Северинцем, з Володимиром Нікляєвим, він так само сьогодні тут. Тому Степан, вітанечко. Так, сябри, мені ж так грукочить, тому я зараз... У нас на хто я... Айдер. Я вельми сподіваюся, що у хуткім часі жовто-блакитні стрічки будуть не тільки на отолках, але й на всіх державних установах. Ми для цього працюємо, підтримуємо. Сябри, ви ведаєте мою позицію по Криму, він український був, є і буде. Я вельми чекаю, коли він повернеться у юрисдикцію України. Зараз він окупований, зараз його спробують зробити з його воєнну ніяку військову базу, але ми віримо, можемо, переможемо, звісно. Тому Айдер, чекайте жовті стужки по всіх локаціях. Так, там ніяка сварка йде, я не розумію, напевно, провокаторша ніяка. Не ведаю, хто це дзвонить мені, тому відхилимо. Я згодна. Чула? Що? Коронавіруса немає. Коронавірусу немає ніякого, ну добре. Я просто не чула, я розмовляла з сябрами, тому не ведаю, що там як. Так, мені, напевно, здимати отсюль буде зручно, ні? Подходит, второй. Що у нас там по часу? Все буде ок, Крим буде свободний, Білорусь так само. Це вам каже Василь Свідко. Вірте йому, хлопець добрий, тому ніколи не буде казати хлусню. Дякую, Василь. Звісно, білоруси підтримують Україну. Ну і добре, що? Ну добре, нехай. Всі здимають, нікому ж не заборонено. Крим – це Україна, ну так, звісно. Я б з задовольненням вам зараз маленьку білорусочку показала, але здимати, ну, без дозволу батьків нельзя. А чи можна зняти маленьку білорусочку, тому що без дозволу? Можна? Ось щиро дякую, поглядите. Ось гэта будучыня беларускай нацыі, сапраўдная, прыгожая, я упэўнена, разумная. Что вы кажете такое? Я просто хочу кушать. Всё. Ты, напэўна, стамілася чакаць. Скажи гэтым дзядзькам, каб яны хутчэй звольнілі нашага Паўла Северынца, і ты ўжо паехала б дадому адпачываць. Так. Заклікай, вось, звяртаецца маленькая беларусачка. Хутчэй выпускайце Паўла, таму што яна таксама яго чакае. Шчыры дзякуй. Нехай вам шчасціць. Так. Прокопыч засумовал. Чому? Одиночество. Чому? А де? Он хочет. А, ну так, Володимир Нікляєв. Ну підійди до нього, порозмовляй. От верха почитал. А, Кохание.
Про кохання вірші? А Ты- больше я книгу не покопаю. Так, я, ну, бачиш, треба подести трохи натхнення йому додати. Ні? Ну, я веду, що хвалюються усі, чекають усі, тому, знаєш, чіпляти людей зараз не вельми зручно, а це треба робити, коли вже все відбулося і ми дочекалися того, кого живе. Адекватна історія, вітаю, живе вічно, звісно. Білорусь передусім. Ну, я не можу зараз під час стриму відповідати на дзвонки, тим більше номери, які я не ведаю. Я не ведаю, хто це дзвонить там. А ми там все прибрали. Я не можу розповідати. Де. Тримаєш? Ні, нормально, мені нормально. Єдине, що, мабуть, мене поздимаєш. Трошки просто. Мене поздимаєш. Давай, я отчепилась від пауербанка. Ну, как бы розумію, я ось так хожу, у мене з одного боку палка селфі, з іншого боку пауербанк, щоб я могла з вами бути на зв'язку. Тривожна торба, як завжди. А, і у мене є ще одна реч, я зараз покажу. Нема у тебе. А? Нема. А, вже все забрав? Так. Ну, це дренаж забрав. А де мені тепер віджати мої речі? Ну, Мої речі? Ні, не все забрав. Що ти таке кажеш? Я ж вірю, що зараз я вам покажу пакунки, які ми носимо з собою завжди. Ось такі пакунки. І тут у мене ще є пакуночок. Тому ми їх не чекаємо, справді додому. І я вельми сподіваюся, що те, що ми робили до цього, воно допомогло нам зараз ось їх чекати, ну, Павла чекати. І у таким часі я сподіваюся, що ми будемо таким чином чекати ще Миколая Статкевича, тому що ми відомо, що їх затримують незаконно, абсолютно по ніяких злочинних артикулах. Тому, сябри, звісно, ми їх чекаємо. Ось. ну что Мне ты допомагають знімати. Що? сняла пальто? Ну, тому що мені пече у печі. Так, ну що, мабуть, походимо? Помогу. Вітаю вас, Ленинська. Ой, вітаю вас. Можна з вами зустрітися? Конечно. Перший раз Так? Як? Ну, сподобалося? сподобалося. Давайте ось так. Ось саме. Вельми приємно, мені вельми подобається ваш кипарь. Не кипарь, я не знаю, як це сказати. У меня отжали, покажи черный мой убор. У меня отжали. Нет, где моя кипа? Там где? Я завсёды хожу в Кажется, отжалился. Ну, я забрала меня просто. Я завсёды хожу в этой кепце, Олег. Так, я там не вельми великая, но я її так само просто отжала від свого часу. Я там невеликая, але я там роблю такі речі, і вона нормальна. Все добре. Збираємо. Так, ну що, далі я знімаю. Трошки посміялися з вами. Щиро дякую і сподіваюся до зустрічі на волі. Ну, покой на волі. Покой на волі. Може не доведеться там зустрічатися. Ні, там не треба. Там я супроть. Я одразу, я вже казала. Сразу на Волдар. Ні, якого на одразу. Ні, на Володар тим більше не готова їхати. Я казала, що коли так відбудеться, я об'являю голодовку.
Так што ведаеце, я ж у першыя ж хвіліны свайго, калі я буду там, так цікава, я слухаю сябе. Вы так говорите, коли я буду там. Не, Дай Бог там быть. ну, калі у беларускай мове гэта яшчэ і «если», таму у гэтым сэнсе, так, калі так адбудзецца, то ну, я адразу буду галадаць, канешне. А што рабіць? Такое жыццё. Так, ну што, мы калі ўжо дачакаемся нашага Паўла? Як міла, так. Навіть зерблова. Так, Нікля жывая легенда, згодна 100%. Жыве Беларусь, Киевская хунта, вітаю. Ой, сябры, шчыры дзякуй. Адель, я вам сочувствую, вам придется терпеть. О, я гляжу, уже наши сябры в косках долучаются до нас. Напевно, гэта вы пішеце, да, мне ў чаце? Нет. Я написал только живее, и все. Дякую. Гарбовскага ў банкаві, ласка. Ну так. Ну, хаця, можете пакінуць яго. Я у Дімона на стрімах, я ж модератор, я яго ведаю, таму, калі вам трэба жертву, не баньце яго, будете вось тут у мяне ў стріме развлекацца. У якой гадзіне? Сябры, мы чакаем за 4-й, але о 16-й, так, о 16-й гадзіне павінны былі, але... Да, сябры, яшчэ, я забыла галоўнае вам сказаць. Калі ўсё будзе добра, сёння на канале Киевская Русь, так. Я просто, у меня у чате Киевская хунта, каб не паблытаць. На канале Киевская Русь у Сергея Ивановича, не трэба мне подказывать. У меня есть пан Василь, продюсер. Мы домовились, что о полове 8 мы выходим у стрим. Калі у меня будет час, о полову 8 я выйду так само з ім. Я не упевнена, тому що ви бачите, я зараз на Акрестіна і докладно я не ведаю, у яким часі я скончу стрим і увогуле траплю до ближайшей локації, де я можу з ім спокійно в тишині порозмовляти. Тому чекайте, коли ласка. Не факт, що на моєму каналі відбудеться стрим, тому що ну, у мене технічно зараз немає можливості це робити. А ось у його на каналі буде стрим, і потім я його буду перезаливати на свой канал. Тому кому цікаво, сьогодні на каналі Киевская Русь у Сергея Ивановича о полові 8 буде, напевно, вже зробив анонс, буду я, і потім трошки пізніше я праз телефон перезалью гэты стрим на свой канал. А мабуть, з допомогою моїх модераторів ми гэта зробимо, ну, обміркуємо, як гэта лепш зробити, тому що зараз я у стрімі і не можу гэта питання рішати. Тому, коли ласка, долучайтеся сьогодні до розмови. Заселфілся з Хелен Мінською. Ну, калі гэта натхняе беларусаў, калі ласка, падыходзьце, я абсалютна да гэтага нармальна стаўлюся. Калі трэба фотка, няма пытанняў. З вас кветкі і марозыва. Як заўсёды. Все, як я люблю. Так, ну што, цікавых людзей бачу, але зараз не хочу з імі размаўляць, таму што чакаюць. Адзінае, што мы зараз, напэўна, падыдзем да актывістаў Паўла Северынца і паразмаўляем з імі. Гэта мой добры сябр. О, добрыя сябры. Можна здымаць? Шчыры дзякуй, сябры. Гэта лепшая кампанія, моя кампанія. Зараз будзем з імі размаўляць. Можна, вы можете даць мне некаторыя каментары? Вітаю. Привітання. Ну, як справы? У нас как разбавлено. Пакуль, напэўна, не так, як хотелось бы, да? Чакаем. Да, было бы гораздо лучше, если бы увидели Павла все-таки на свободе. Так. Откуль поведомление отрымали, что сегодня выпускается? Татьяна Евгеньевна Северинец написала. Ей сказали где-то там в РУВД, в ГУВД. И Ольге, его супруге, подтвердили эту информацию, что сегодня выпускают. Цудоўна. Я зараз читала, мне в чате писали, что на Тетяны так само зараз отбывается суд. Ці ведаеце вы вынікі? Нет, пока еще не знаю. Яшчэ ідзе разглядання справы, наверное, да? Да, наверное,
по якому артикулу я її знову? Ну, 23.34, как обычно. Стандартно. Да. Болванка была заготовлена, я так разумею, правильно? Ну, скорее всего, да. Тут абсолютно абсурдные суды, которые не имеют никакого отношения к реальности. Поэтому тут может быть все, что угодно в этих судах. Ганебно. Да, это якобы суда. Ну, цудовного настрою ожидаю. Нам всім Спасибо. чекаємо. Спасибо Чекаем. вам огромное. І вам За дуже дякую. информацию. Достань, коли ласка, інформаційну підтримку у мене там у торбі. Зараз поділимося інформаційною підтримкою, тому що зараз покажу. Ми ж роздаємо наліво і направо. Так. Я тебе не принесу передачу. Я вообще не, хорошая очень листовочка. Алена, так, ну, Павел есть, Северинец есть, на ней. так, ну, Хорошая листовка. это информационный блок, это я з стенки змуров своих з дому зняла, принесла сюди, повісить обратно дома. Ну, я все як завсёди. Тому носимо ось такі. Є ще білоруськомовні версії, в хуткім часі я собі роздрукую, напевно, поглядім. Скоро, я надеюсь, на всех табакерках страны. Это не заклик, конечно. Да, это нет, это просто мои предположения, что Ну так так. может быть. А я могу тебе попросить меня за этими пригожими хлопцами снять? Она меня нашла в этом самом. Только не закрывай микрофон. Я назвонила туда, и там нахамили. Вітаю. Я ведете сьогодні як зорка з усіма лепшими білорусами, живе Білорусь. Так, это мой гонор, я не буду казати, хто це, хто веде, той веде. Але це гонор, повага, шана. Це хлопець, який вийшов під час випуску з стягом на плечах один з випускників і таким чином показав свою громадянську позицію. Просто мне выступить не дали максимум, я бы еще и выступил. Просто не побачили, что я со стягом спужалися там в уголі на отлеглості 20 метрів у меня тримали. Ось такі налепочки я повезла в Україну, і у моїх сябров є і Костуся Каліновського, і Тадеуша Костюшка, Емілія Плятер. Три повстання, три... До речі, це невідома налепка, але я її, амаль у просторі інформаційно не бачу. Чому так можна? Тому що це, напевно, тобто, це налепка відома, а це особисто з крамами модними, там, якісь дизайнери, напевно, там, може, не можуть. Я вже розповідала Сябриму. У них есть налепки, да, это такая крама, она находится в Менску, по адреса не памятаю, Олег, это станция метро Куба Колоса, контрольный центр Московской Венской, такая реклама. Реклама. Я зараз відчиню таку таємницю, тому що іменно цей хлопець мені порадив звернутися в цю краму, і зараз я там постійно хожу, і чудовно, насправді. Символь дожали, зачинили, по которой это зараз одна можливість набити речі з національною символікою. І налепки такі у темліку там є, і шведри, і цішотки, і у них своя власна творчість. Ну, принаймні була. Є зараз. Є зараз. Так, я була тиждень тому у храмі і взяла там налепки різні, тому все, працюємо. Працює, так що да. Московсько-Венський пасаж, третій поверх, як завжди, наші любимі храми. 10%. Мені повертають телефон, щоб я могла долучити сюди. Щиро дякую і живи Білорусь. І буде жити. Ой, я випала з стрима. Так. Алена, не здивляйся, коли Сергій Іванович у тебе буде чорно-білого кольору. А я ведаю, ми розмовляли з ним. Ну, чекаємо, так, сябри, чекаємо, поки я вам показую людей, з якими я тут з часу зустрічаюся, зі своїми сябрами, звісно ж, з лепшими білорусами у світі. Як завсюди ми раді бачити один одного. Трошки свариться на мене телефон, і все добре.
Сябры, калі ласка, распаўсюджвайце, таму што з хвіліны на хвіліну мы чакаем Паўла Северынца. Я разумею, што вы, мабыць, стаміліся проста чакаць са мной, але мы робім гэта пастаянна і доўгі час знаходзімся пад Ахрэсціна. Вось такім чынам я бачу, трансляцыя ўжо ідзе гадзіну 15 хвілін. Мы яшчэ не пабачылі Паўла, таму сёння вы чакаеце побач са мной, з нашымі сябрамі, з такімі прабеларускімі людзьмі абсалютна. Павел вельмі шмат значыць для нас, і, канешне, падтрымка з боку яго сяброў, яна вельмі патрэбна. І мы будзем праяўляць салідарнасць кожнаму, хто знаходзіцца зараз за кратамі па палітычных статцях. Канешне, мы іх усіх чакаем дадому ў хуткім часе і вельмі спадзяемся, што пабачым іх і Паўла, у тым ліку сёння, прыватна сёння. Людзі не разыходзяцца, людзі чакаюць. Паведамленняў ніякіх няма. Камеры, напэўна, не. Я бачу Белсат, я бачу Радыё Свабода, і, напэўна, тут будуць... мабыць, БТшныя будуць. Казалі, што БТ прыехала таксама здымаць. Прэса. Прэсу, пакуль я бачу вакол сябе беларускую прэсу, таму... і дзярж-СМІ, напэўна, ёсць таксама. Я ж не буду іх даставаць пытаннямі, адкуль вы, што вы. Дарэчы, сёння я взяла інтэрв'ю у таго, хто бярэ звычайна інтэрв'ю, таму... Напэўна, мне можуць зрабіць увагу, што здымаю не там, дзе трэба здымаць, таму трошкі адыдзем. Я час ад часу буду падыходзіць да Ахрэсціна, проста мяне могуць выгнаць за тое, што я блізка здымаю. Таму пакуль адсюль возьмем гэтую лакацыю, тут будзем стаяць і чакаць Паўла Северынца. Нагадваю, хто не ведае, сёння мы тут збіраемся, таму што мы зранку атрымалі паведамленне пра тое, што Павел павінен сёння выйсці о 16 гадзіне. Звычайна, дзейсна іх выпускаюць праз гадзіну, паўтары. Як гэта было з Ольгай Мікалайчык, мы не былі ўпэўнены да астанняй хвіліны, што яе выпусцяць за краты. Яны гэта робяць для таго, каб мы пабачылі, што нікога не выпусцілі і раз'ехаліся, але ведаючы, што вось ёсць такія рэчы, мы, канешне, чакаем да астанняга, пакуль ужо зусім не страцім надзею, што людзі выйдуць. Таму будзем сцежыць і чакаць гадзіну, 2, 5, колькі будзе трэба. Напэўна, так. Я не ведаю, як яны... як яны ж заўсёды падаюць інфармацыю з боку, як ім цікава. Таму у гэтым сэнсе. Беларускія ЗМІ бачу, як заўсёды гэта Радыё Свабода. Прапагандісты. Гэта іх прыватная справа. Гэта яны працуюць, а не я. Таму у гэтым сэнсе мне ўсё роўна на іх, як ім усё роўна на мяне. З якой? Напэўна, яна не дасць інтэрв'ю, таму не буду чапляцца да яе. Да? Ты можаш да яе дачапіцца? Давай дачэпімся. Давай. Зараз мы дачэпімся. Цудоўная кампанія цудоўных людзей. Ой. Я не люблю эти прессы кидывать. Я ж не пресса. Толю задержали. За участие проходил мимо 14 числа. 14 мы утекли, а Толю задержали. Так, мы сбегли. Отбывая тут. Вы сбегли, вам повезло более. 2 раза. Мы 2 раза сбегли, так. И вообще ни разу не словили?
Ужас, ну это вообще не доработка. Слухайте, я думала, я хутка бегаю, але я за ім не поспівала. Тренированный. Так, так. Ён так хутка бежит, ён такими маневрами, что я за ім. И, ну так, мы 2 раза збегли, и мы хотели повернуться, але мы отошли у інший бок, и отрымалось так, что мы сгубили основную группу людей, и уже, ну, далее просто ходили. Я даже не знаю, где. Может быть, я думаю, это вообще возле Скифа, там, когда эта бойка началась. Но он, если из дома вышел, то это, скорее всего, где-то в районе Якуба Колоса было. Докуда дошел, неизвестно. Поэтому даже А тут что кажут? Ничего, По ждите. протоколах ничего? Ничего абсолютно. Знаю только статьи из того, что в общем доступе. 23-34 артикул дают? Да, у него 2. И весь комплект. Ясно. У меня 90 Участие. базовых с утра за комаров. 90 по 30 закрытых. Здесь ничего, я тоже думала, что все-таки, ну, как бы до этого не было административок, но думала, что будет штраф. А потом вот как выяснилось, и ездила, что и все, и нет, не говорят, сколько, но вот здесь уже дважды передачу. Свои слова. Поведомляйте, будем состракать задовольнение. Конечно. Да, не знаю, я говорю, я просто через дорогу живу. Я выхожу вечерком так пройтись, выходят такие люди. А пакунки беруть нарешті, альбо ну просто чули, що зараз 1 раз на 3 дні яны беруть. На прошлой неделе в четверг передавала и вчера передавали. Беру. Тобто проблем нема. Да, да. Ну, они ограничения, конечно. Они же и вещи, и питье, воду, все это вес этот считывают, поэтому там, ну, как бы, особо такой передачи сильной не передашь. Ну, так, чтобы не голодный был, чтобы знал, что мы помним. Ну так, так. Вот, Ну, насправді всі, кого я сустракала, яны казали, што вельмі важна адчуваць падтрымку, то бок калі яны ведаюць, што пра іх тут думаюць, гэта ну неяк дае ім сил и натхнення. Ну, конечно, конечно, да. Хотя бы они знают, что они не одни, никто от них не отвернулся. Это самое важное. Ну, калі будзе магчымасць ад нас таксама прыезду ў Беларусі, скажыце шчыры дзякуй. А ты, хто збеглі? А ты кто сбег, да? За то, что взяли удар на себя. А я здымала яшчэ аўтазакі, там, калі ці кажуць, што да, гэта было весела. Опасное занятие снимать автозаки. Я ведаю. Але ён сам до мяне пад'ехаў, я яго не клікала. Гэта, прабачце, пытанне не да мяне, а да кіроўцы. Чаго ён пёрся за мной? Ну что, як вы мяркуеце? Я Побачим. думаю, что какая-то фейковая была информация. Ну, не знаю, мы уже стоим тут Матери полтора часа, ну и что? Что ты думаешь, что они сказали правду? Чтоб не звонила и не спрашивала больше. Я звоню каждый день, они меня по голосу узнают. Мне уже просто, я только начинаю говорить, девушка, я же вам сказал, что я не скажу, не имею права, и все. А на подставе чего яны не мають права? Секретная информация. Не говорят ни матери, ни брату, ни в суде мне не сказали. Они ничего вообще, никакой информации не дают. Я думаю, что это все умышленно делается, чтобы не ждали, не встречали, и все. Гэта для іх псіхалагічны ціск. Конечно. Потому что их же ж так не сустракаюць. Конечно, да. Они выходят так, в тихушку, в шортиках, в кедиках. Особо никто их тут и не ждет. 100%. Щиры дзякуй, натхнення і ведайце, што мы побач і заўсёды гатовы прыйсці на дапамогу. Дякую. Дякую вам. Ось так. Где-то 5-700. Ну, у меня А, Что, смеешься? Ну так. Ну так. Ну а что робіць яшчэ нам? Не плакать же сидеть. Колькі мы уже по часу? 1,5 гадзіны амаль. Нешта яны круцяць, нешта яны там придумали, напэўна. Сябры, вы таксама да Паўла прыйшлі? Так. Прыгажунчики. Привет. А мне ничего нема с собой, на жаль. Прабач, калі ласка. Я не ведала, что ты тут есть, я бы взяла нейкую смачную штуку. Але прабач, калі ласка, мне ничего нема. О.
Так само Павла Северинці на повне сестракаць прийдуть. Так, сябры, нагадую, хто не памятае, я казала, што сёння 19:30 на канале Киевская Русь мы сустракаемся з Сергеем Івановичем і будзем абмяркоўваць тыя падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі і распавядаць тое, што адбываецца ў Беларусі. Таму чакайце, я паспрабую не спазніцца, але калі спазнюся, я пакіну паведамленне, ён замовіць пра гэта ў стрыме. Таму буду вас трымаць у курсе падзей і у курсе таго, што адбываецца тут. Зараз вы бачыце ўжо 1,5 гадзіны. Мы чакаем Паўла. На жаль, пакуль яшчэ яго не пабачылі, але вельмі спадзяецца, што пабачым. Таму не забывайце пісаць лісты. Не забывайце падтрымваць сем'і затрыманых. То бок гэта вельмі важліва. Пакіньце пост у Facebook з каментаром падтрымкі. Пакіньце на іншых пляцоўках. Іх вельмі шмат зараз. Можаце высылаць праз блогераў, ведаеце. Таксама ў інфармацыйным полі яшчэ ёсць беларускія блогеры, не ўсіх знішчылі, таму, калі ласка, не пакідайце іх. Вельмі важліва ведаць, што адбываецца. І вось, дарэчы, зараз прывезлі. Ольга Нікалайчык распавядала, што возіць жанчын на свалкі працаваць. І дакладна зараз вы на свае прыватныя вочы, вось іх прывезлі толькі што з працы. Яны будуць выходзіць. Паглядзіце, як гэта адбываецца. Ой, Ізачка. Працы привет. А? Працы привет. Так. Возьми, калі ласка, паліто, тому што я вже мерзнуць пачынаю. Сонненько. Ну, сонненько не, яно не грэе. А ти зараз усни. Ой, як холодно, мама. Щиро дякую. Слухай, давай я поспробую на палку селфі. Телефон, мабуть. Тут возле самого... Да? Ага. Добре. Я зрозуміла, окей. То бок ми стоїмо тут. Напевно, Ользі нічого не сказали. Мені подобається гэты такі легкий двіж. Ага, напевно. А? Это як самоліт зараз пойде на другий круг, знаєш, по колу. Що не бачу свого сябра. Я бачу людей з телефонами, вельмі кльово, що долучаються допомагати, умовно так кажучи. Зараз з'явилося шмат відео нових у сетках, і гэта свідчить про те, що люди беруть
тэлефон у рукі і здымае тое, што адбываецца вакол іх, таму вельмі важліва, каб распаўсюджвалася інфармація. Цікавий момент зараз був, ви, напевно, не Так, бачили? так, бачила. Так. Кулі крутила з окна, там одна з пасажирок Так? автобуса. Ну, гэта мабуть. Гэта з працы на змену, я прыехалі. так розумію, пересменка відбувається. Так, так. Ну, дармавая сіла, чаму бы не. Для гэтага все за гэтыя злачынныя артыкулы ёсць. І да аліментаў, да камуналкі і ўсё рэшце такое. Замест таго, каб сацыяльнымі праблемамі займацца, навошта? За краты і ўсе пытанні зняты. Ну нічога, у хуткім часе зменім, правда? Хотілося б вірити. Ну, як народ себе поведе, поднимется народ, можна надіятися. Ні, так і будемо сидіти. Так і будуть на нас пальцем тикати і казати, от, поглядіться на білорусів, на дурачков. Ой, а до Крестина до Володарки довгий час, ну, немало. Володарка яна ў цэнтры Менску, а Кресціна яно... Ну, я не могу сказаць, што гэта канец геаграфіі, але ад цэнтру далёка. Ну, як бы вы жылі ў Беларусі, так як і мы жылі бы. Не жылі бы, а існавалі. Трэба даведацца, што па Тацяне Севярынец. Сябры, хто ведае, там паглядзіце, калі ласка, інфармацыю Тацяна Севярынец, сьогодні адбываўся суд, мабуть, ёсць у Віцебску, так, мабуть, ёсць інфармацыя. Жыве вечна. Украіна не Расія. Вітаю, Сергей. Вітаю, вітаю. Щиро дякую, што долучилися. Мы сёння чакаем Паўла Севярынца, тому што павінны выпусціць аднаго з палітвязняў у Менску. Зранку мы пачулі паведамленне, атрымалі паведамленне, дакладна кажучы, што павінны выпусціць Паўла Севярынца, і з 4 гадзіны мы знаходзімся тут і чакаем, калі ён з'явіцца нарэшце на прыватныя нашы вочы, але, на жаль, пакуль вось 1,5 гадзіны. Гармонія піша, я так поняла, што ёсць штраф далі. Ну, добра, тому што могуць сотні даць. Пісаць скаргу. Окей, я зразумела, шчыра дзякую. Могуць пішаць, што Тацяна Севярынец, напэўна, штраф і пішу скаргу. Добра, шчыра дзякуй. Кожныя навіны я зараз не могу, на жаль, сцежыць за тым, што адбываецца, тому што мы чакаем Паўла Севярынца. Сачыць мяне выпраўляць, сачыць. І, канешне, вельмі важліва яго сустрэць сёння. Вы бачыце, у мяне за спіной вялікая колькасць людзей. Мы ўсе чакаем яго вельмі-вельмі, проста каб прывітаць, проста каб пабачыць, што з ім усё добра, што ён жывы, здаровы. Ну і проста, мабыць, гукнуць яму «Жыве Беларусь». Ну, не мабыць. У каго? Так, ёсць. Калі вы пра Паўла, так, 30 сотняў у яго яшчэ ёсць тэрмін, таму мы не ўпэўнены, што, ну, прыйшло паведамленне, што сёння, але не ўпэўнены, яны, як заўсёды, можуць збрахаць. І як гэта было з Веранікай Мішченка, хто памятае, сказалі, што Вераніку мусіць выпусціць, але у той жа час накінулі ў той жа дзень ёй яшчэ 15 сотняў, і яна засталася на Кресціна, мы яе не змаглі сустрэць. Таму упэўненасці, сябры, ні ў чым няма, проста чакаем. А што гэта такое? Не ведаю. У кого-нибудь есть ягоны контакт? Покажыце, калі ласка. Мне нема, все нумары згубились. Сябры па сетках пачала гуляць інфармацыя, што Павел на волі. Зараз мы будзем выясняць гэтую сітуацыю. Ковальковой трэба позвонить. Дома?
Ой, ну все, Диана, ну, можно спитать его, откуда он это узнал. Телега. Не, видать. Повідомлення з Телеграм. Телеграм сам видать. И он сказал, что в неком телеграм-канале была посылка на свободу. Он говорит, я сам проверил, вот и свободе не понимаю. Ну, может, выпускаюсь. Там просто была такая формулировка, что... Что позволяет. Нет, там было типа выпуск. А на воле или что такое? Это люди стоят свободно. Я не знаю, где их такое. І під домом чекає так само. І ми чекаємо. Приготовили поесть. Ой, пробачте. Ну, ось тільки що прийшла новина, ви бачили на приватні очі, але, ну, хутчэй за все, що гэта фейк. Ми не виключаємо таку ситуацію. Чому? Тому що хто бачив стрім Олександра Гречишникова, коли ми зустрічали, його просто вивезли на машині і десь покинули у городе, і його не випустили за центральні ось гэты вороты. Вывезли. Тому мы не выключаем, что такая ситуация может отбыться с запалом. Мы чекаем. Собри, мы все разом чекаем. І я, як і ви, сподіваюся, що ми про звіту камеру, ви, а я на приватні очі побачимо його тут, на волі, поруч з нами, не вивезеним, не схованим, перепахованим. Тут. Ось так. Информация о том, что Павел Северин на волі не підтверджена, тому, коли ласка, не ведіться зараз на гэтыя фейки. Ми паспрабуем зрабіць усё магчымае, каб інфармацыю, якую вы будете атрымліваць праз мой стрим, яна адпавядала той дзейснасці, якая тут ёсць. Таму шчыры дзякуй. Вітаю, Артем. Гармонія, щиро дякую, що стежите, щиро дякую, що додаєте інформацію. Вельми важливо зараз особливо сачити за її онлайн. У мене немає такої можливості, тому що телефон у мене один. Ось. Зараз вивозять пустий вже бус. Можемо ваших всіх фотографій. Тут бамбука была, как люди показывали. Ну, щиро кажучи, я час від часу гляджу ці є преси, тому що я некий такий маркер для нас, що у їх ще немає домашки з редакції, що все скончилося, і вони чекають так само. Тому, на мой погляд, поки вони тут, ми будемо так само тут і чекають інформацію від Ольги Северинітіна зараз за нами. И, конечно, всю оперативную информацию будете отрывать от нас, потому что все голодные люди погуль, кто сочит за этой информацией, она так само находится тут. Тому чекаем. Не, ну на що? Я припинила з Ольгою Миколайчик і пропустила все саме цікаве, як завсюди. Тому не буду припинятися. Які партійні вирішають питання. Я потім спитаю по всіх питаннях. Треба слухати. Враховують питання. Правильно. Так, покуль тишиня пропала. Так. Ну,
Сябри, ми чекаємо всі разом, тому час від часу приходять повідомлення різні, і ми, звичайно, реагуємо на їх. Тому, звісно, я розумію, що ви хотіли б, щоб це відбулося раніше, як і ми, але ви бачите самі, що вже більше за 1,5 години ми його чекаємо, але, на жаль, поки нічого. О, Могилев, вітаємо. Не, гэта не ікарусы, гэта наши МТЗшныя. Мазовскія, пробачте, мазовскія автобуси, тому... Не, гэта не ікарусы. Могилев, вітаю, у вас був кльовий пікет, але щось у вас не вельмі шмат було, тому приходьте на пікети, на ось гэты сходи, які будуть відбуватися у вас, до різних кандидатів, тому що гэта вельмі важливо. Бачили, як Мінськ аджог? Так, мази, згодна. Я не вельми розбираюся у гэтым, тому побачите. Василь Сакач, вітаю. Ми сьогодні чекаємо Павла Северинця. Сподіваємося, у якому часі його побачити. Тому чекаємо вже більше за 1,5 години. Приватний стрім годину 40 вже йде. На жаль, ми поки не отримали ніякої інформації, де він знаходиться. Докладно навіть не ведаємо, чи тут він, чи не тут він. Тому я би спитала, мабуть, чоловіка. Леша, подойди, коли ласку, я його спитаю, чи... Не будеш? Я просто під камерою не можу спитати. Я не хочу відповідати. Я маю на це право. А чому ми це робимо, сябри? Звичайно, коли виходять люди, яни ж там, яни ж там стоять всі разом, і час від часу нам поступає інформація, коли хтось виходить, що ще є люди на визволення. Яни просто чекаються, коли оформлять всі документи, і ми таким чином отримуємо інформацію від людей, які виходять. Тому зараз чомусь не хочу розповідати, каже, що нікого більше немає, але у той же час, ця сама історія відбувалася з Ольгою Миколайчик, ми не ведали, що її повинні випустити, і нам поступала інформація, що нікого не випускають, і ми буквально, я вимкнула стрім, і про хвилину я не з'явилася, тому в цьому сенсі навіть не вір своїм очам, як то кажуть. Ой, пробачте, я спробую просто підчепитися. Мені вже, щиро кажучи, болять руки на весу телефон, тому я спробую зараз поставити на селфі-палку, коли все буде добре, то походимо з її, тому що трошки затікають руки. Нічого, така не блогерська праця, що робити. Так, сябри, напишіть, коли ласка, як чуєте, і повернемося до локації там на місці.
Хто не ведае астаннія беларускія навіны, мабыць, ёсць сэнс трошки распавесці. Святлана Ціхановская спрабуе зараз дамовіцца з уладамі мясцовымі, каб праводзіць вялікую колькасць пікетаў. Я бачыла, іх будзе 160, і амаль усе яны будуць праходзіць у Менску. То бок яна абрала сабе такую асноўную лакацыю ў Менску, і ў той жа час нехта іншы, умоўны, амаль там больш за 500 будзе праводзіць у Гомелі. То бок вельмі так сцежыць за гэтым цікава, таму што сачыць. Цікава чаму? Таму што Святлана яна едзе ў Менск, а ўсе іншыя пікеты яны будуць праходзіць у Гомелі, там, дзе яна мешкае. Таму ў гэтым сэнсе цікава, чаму абралі іменно такія лакацыі. То бок, збіць градус, але я ўпэўнена, у Гомелі жывуць нармальныя, адэкватныя людзі, і яны ўсё зразумеюць самі. Чуваць добра. Гэта добра, таму што бывае час ад часу, што я мікрафон зачыняю палкай селфі і вельмі дрэнны гук, таму окей, шчыры дзякуй. Так, трошки пройдземся, напэўна, таму што тут вецер, і ўжо я так трошки замёрзла насправді. Не гледзячы на тое, што я апранулася. Я беларус, Вова, сябры, вітаю. Вітанечка, я з ахароны, як заўсёды. Ай-яй-яй. Но я спрабую цябе не здымаць. Ніхто ж не ведае, хто ты такой. Таму спрабую цябе не здымаць, каб ты не трапіў у камеру. Так. А вось такім чынам зараз трошки пройдемся. І, дакладна, я продовжу свою думку. 160 пікетаў будзе праходзіць па ўсёй Беларусі Святланы Ціхановскай. Мы па магчымасці будзем браць гэтыя лакацыі ў Менску, якія будуць, канешне, астатні пікет, які праходзіў, напэўна, гэта агітацыйныя ўжо нейкія мітынгі. Ён праходзіў у Менску, і былі глушылкі над намі, лёталі 2 квадракоптера, якія заглушылі проста жестычайшы нам інтэрнэт, але ў той жа час была магчымасць не блогерам падрыхтавацца, і мы ўзялі з сабой нейкія розныя рэчы, прылады, каб падчас, калі нам вымыкаюць інтэрнэт, мы маглі ўсё роўна здымаць. І вялікая колькасць кароткіх ролікаў з'явілася і на маім канале, на канале Народная Грамада. То бок мы дадавалі інфармацыю, як толькі ў нас была магчымасць далучыцца да інтэрнэту. Таму мы працуем вось у такіх умовах, калі няма інтэрнэту, мы здымаем і потым выкладаем. Таму сачыце, калі ласка, за датамі, мы будзем дадаваць іх у сеткі, у маёй суполкі, калі ўсё будзе добра, канешне, яны будуць з'яўляцца таксама час ад часу. І зараз, калі фармуюцца гэтыя спісы, таму што адмаўляюць у некаторых выпадках для правядзення гэтых сходаў. І пакуль у нас няма інфармацыі, будзем назіраць за тым, што адбываецца. І сёння стала вядома таксама, што ЦВК вельмі турбуецца за тых, хто будзе сачыць за тым, як адбываюцца выбары. І яны дазволілі толькі 3 быць на гэтых дасрочных выбарах. Гэта калі людзі галасуюць, не маючы магчымасці прагаласаваць у дзень асноўны. Але зноў жа ж такі звяртаюсь да тых, хто можа не галасаваць датэрмінова, таму што асноўныя фальсіфікацыі яны адбываюцца падчас вось гэтых датэрміновых выбараў. То бок усе ўбросы адбываюцца ноччу, мы пра іх ведаем, неадначасова ўжо 100 разоў здымалі. І калі вы паглядзіце, як адбывалася астатняя кампанія у Беларусі, вы пабачыце, як гэта ўсё брудна. Таму, калі вы сапраўдны такі грамадзянін і вы адпавядаеце за тое, што вы робіце, я не буду казаць, што вы не прыходзіце, альбо ідзем далей назад, таму што я далёка адышла ўжо ад
Христина. Зараз загубім Павла, пакуль я з вами хожу. Вось, таму дастрокова вось гэтыя выбары, гэта абсалютная брахня з боку ўлады. Я прапаную праігнараваць, прыйсці ў дзень выбараў, калі вы хочаце прагаласаваць і пакінуць сваё права, выкарыстаць, скажем так, сваё права голасу, калі ласка, зрабіце гэта 9 жніўня і не раней. Такім чынам вы зможаце, па-першае, не быць удзельнікам гэтага злочыну і, па-другое, прасцежыць, каб ваш голас быў залічаны праз гэтую камісію. Зноў жа ж такі, камісія 3 чалавекі будуць сачыць за тым, як дастрокова галасуюць, і па 5 чалавек толькі на участках можна, назіральнікаў. Толькі што мы размаўлялі з пані Марынай Адамовіч некаторы час таму, і яна таксама, я з ёй пагаджаюсь, там будуць пра вось такія не ўласныя, а пра палітычныя прывітання, пра палітычныя гэтыя людзі, якія зацікаўлены падмахнуць. Таму мы, канешне, будзем намагацца адстаяць сваё права, таму што я таксама назіральнікам хацела бы пайсці паглядзець на ўсё гэта, на ўвесь гвалт, і калі што замовіць пра тое, што яны брэшуць. Паглядзім, як гэта ўсё будзе адбывацца. Беларусы не вельмі нешта, я гляджу, так яра хочуць сумленных выбараў, таму што ўсё гэта праходзіць вельмі спакойна, вельмі ціха. Зрабілі чарговы раз, каутнулі, ўсё добра, жывем далей. Насправді так гэта не адбываецца, трэба за кожную пазіцыю сваю выходзіць, за кожную пазіцыю сваю крычаць. Чаму гэта не робіцца, мне невядома. Зараз прыватна для вас я працую на Христина, мне не страшна, не боязна, нічога такога блізка нават няма. Таму, калі ласка, у каго ёсць магчымасць, рабіць усё магчымае ад сябе, таму што я неаднаразова казала, што гэта тая прыватная адпавядальнасць, якая пераходзіць у калектыўную. Зараз вы кожны за сябе несеце адпавядальнасць, а потым мы разам будзем адпавядаць за тое, што адбываецца ў нашай краіне. Таму чакаем. Няма інфармацыі пакуль ніякай, на жаль. Не выпускаюць нашага Паўла Северынца, не хочуць яны, каб мы яго сустрэлі. Но, тым не менш, мы тут і будзем сачыць далей. Я не могу собі дазволіць зараз выходзіць на вуліцу адна. Гэта для мяне вельмі небяспечна, таму насправдзе я не могу ўсе фішкі распавядаць, але зараз ніводны актывіст адзін не выходзіць, каб вы разумелі. Таму не прыватны ахаронец, гэта мы падзялілі паміж сабой, так падзяліліся, каб была магчымасць камусьці данесці інфармацыю аб тым, што альбо затрыманне, альбо нешта такое. Насправді, гэта не вельмі клёвая сітуацыя, калі ты ходзіш пастаянна з табой побач, хтосьці знаходзіцца, але я ўжо звыкла, я больш за 2 месяцы уже адна нават з сабакам не гуляю, таму вось такое жыццё. А што рабіць? Да, я замерзла. Курака, спішиш і запотів? Добре, кажуть, що не запотів.
Ну ось бачиш, нормальний пауэр тягне, але ну, я не ведаю, чому дагэтуль. закликала влади Білорусі неадкладно визволити Павла Северинца і розпочала акцію по ягоным вызвалению якраз накіравання зварота у адпаведнай інстанцыі. Пакуль гэта не прынесло нейкіх плодоў, тому што ні інфармацыі, ні самога Павла сёння за гэтыя 2 гадзіны мы не побачили ні журналісты, ні сваякі і паплечнікі Павла Северинца. Мы будем сачыць за усімі навінамі і таксама заблюдаю читаць наш сайт Rufa.ru, де буде з'являцца ўся актуальная інфармацыя. Дякую за увагу. Слухай, я подумала, мабуть, мені так само так працювати. Ось вийшла в ефір на 2 хвилинки. Я ж сказала і пішла далі. Не ведаю. Там у них марафон не бывает. А, ну мабуть. Там и студия, и Урбаневич, и там где-то. У мене своя студія. Скажіть, сябри. Чекаємо. На жаль, нікого ще не дочекалися. Побачили шмат людей, цікавих, розумних, пригожих, але головного героя нашого сьогоднішнього дня, на жаль, ми ще не побачили. Це дрэнна, тому що вже амаль 2 години ми у ефірі і, на жаль, нічого поки виніку ніякого нема, але це не дає нам повод легче відсюди і нічого не робити. Працюємо далі, як завсёди. Ждем наших героев, когда закончатся эти их мучения. Невыносимо смотреть на эту несправедливость по отношению к людям, которые говорят правду. Это тоже стрим идет или Павел не заслуживает особого внимания? Ну, у них не стрим, у них я на час от часу выходит в эфир, ну, там своя компания телевизийная, ну, слушайте, у них там хронометраж по часу иной. Ну, это мы можем с вами тут шататься час от часу, вы можете меня покидать, потом звертаться, потому что я бачу, что у меня балансує колькость людей з 60 до 90, то бок, ну, я ж бачу, час от часу люди повертаються до стриму, щоб поглядіти, що тут у нас насправді відбувається. Тому у гэтым сенсі гэта нармальная практика. Яны так само працуюць час ад часу, звяртаюцца ў эфір і распавядаюць астатнія навіны. Таму яны журналісты, а я не блогер, таму у нас розныя пазіцыі ў гэтым сенсе. Всіх цікавіць. Вілсад. Дорогі пригажуні, доброго шляху, Оксана. Оксаночка, до зустрічі. Щиро дякую, що ви були сьогодні з нами. Це вельми важлива підтримка. Хелі, ви хотіли вже... Ні, я в гэтым сенсе я абсолютно аўтаномная установка. Я не могу працаваць, калі мне нехта кажа, што я павінна рабіць. Я настолькі вольны чалавек, што сама для сябе абіраю від дзейнасці, якой я хочу займацца. Ну, дарэчы, каб вы разумелі, я амаль 10 год працавала галоўным бухгалтарам. Потым мне захацелася паспрабаваць сабе ў юрыспрудэнцыі. Я самастойна там нейкія рэчы вывучыла і пайшла, не маючы яшчэ адукацыі на той момант юрыдычнай, абараняць людзей у судзе. У мяне не дрэнная практыка судовая, таму у гэтым сэнсе потым я взяла камеру ў рукі, таму што было натхненне, быў запрос такі на мяне як на блогера, я взяла камеру і пішла здымаць. Таму у гэтым сэнсе я займаюсь заўсёды роўна тым, чым мне падабаецца займацца, і я ніколі ў гэтым сэнсе каманда Мікалая Статкевіча таксама з Павлом Северинцем. Таму я заўсёды займаюсь роўна тым, што мне падабаецца, і я ніколі, ведаеце, мне адсутнічаюць гэты стадны інстынкт, што атрымала адукацыю эканаміста, працую выключна эканамістам. Па першай адукацыі я банкір, каб вы разумелі. Я папрацавала ў банку
ну, некалькі месяцаў збегла адтуль, больш не павярталася да гэтай гісторыі, мне гэты дыплом ён ніяк не выкарыстоўваецца. Таму зараз спытала Ольга, ідзе незадаволеная, напэўна, зноў ёй нічога не адпавілі з гэтага боку. Ну, чакаем. Что чувать? Пока ничего. Вот он вокруг периодически дядя выглядывает в двери. Он хочет дать интервью, но стесняется попросить, чтобы интервью. Я зрозуміла. Подойти до нього з камери. Ну, наверное. Буду не ходить по газонах. Ну, я не хожу по газонах. За останніх не могу відповідати. Ну, тут просто місця настільки мало, а людей багато, тому у нас ідемте почуємо, мабуть, є некоторі новини. Они решили просто так это потроллить демократическую решение. Ну, ось докладно тільки що стало відомо ад Ольги Северинец, що не визвали сьогодні Павла. Хоча зранку їй повідомили об тим, що буде він сьогодні на волі, вона його побачить нарешті, але зараз поступає інформація, що на визволення його немає. Ще некоторий час ми тут побудемо і, напевно, ні з чим повернемося додому, на жаль. Готуємо нові папірки і звертаємося до міжнародних суполок. У Білорусі 25 політв'язнів, амаль 20 кримінальних справ. Коли ласка розповсюджується інформацію, коли ласка гучно кричите об тим, що в центрі Європи нельга тримати політв'язнів, що це порушення усіх міжнародних прав. Слухайте, ну ми живемо у 21 веке, стагоддзі, пробачте. Но гэта все равно ситуация, ганебная ситуация. Зрабіце сумленныя выборы, дайце людям право обирать, дайце им магчымасць скарыстацца тым, што прописано у іх канстытуцыі. Не рабіце вось такіх рэчаў. Сёння вызваляцца не будзе. Так, мне уже стало вядома, сябры, шчыры дзякуй, што 2 гадзіны вы трымалі са мной руку на пульсе. На жаль, мне няма чым вас парадаваць. Я б з задавальненнем показала вам сьогодні Павла Северинца. Таму шчыры дзякуй, што далучыліся, шчыры дзякуй, што былі побач. Я не адпавядаю за дзеянні маёй влады, але мне сорамна. Таму слава Украіне і жыве Беларусь. До сустрэчы сёння о 19:30 на канале Киевская Русь. Мы размаўляем про Беларусь. Я вас люблю.